Отця і Сина, і Духа Святого. Амен. Пан з вами. Дорогие браты и сестры, сегодня Святый Костел католицкий отзначает урочистость Найсвятейшего сердца Пана Иисуса. Просим заступництва великой милосердности Божией до нас усіх, бо это заступництво отбывается по слову Иисуса Христа, по уздеянию Духа Святого. Поэтому нехай Дух Святый нас осветляет в сегодняшний день, выпросить для нас особисто ласку на вертание кожному из нас. Это самое наиважнейшее, что мы повинны просить у Бога, все остальное будет нам дадено у духовном и материальном житті. Подчас этой святой мши особливым чином просим и молим ласки здоровья для новонародженого Матвея, який недавно народился, який має певні клопоти со здоров'ям. Нехай Бог одарить його, проникне його Духом Святим, Духом милосердности. Перепросим Бога за наши грехи, как мы с чистым сердцем могли изложить эту наисвятейшую ахвяру. Споведаюся Богу. Нехай змилуется над нами Бог усемогутный, отпустивший нам грехи, доведе нас до життя вечного. Пане, змилуйся над нами.
всемогутный Боже, мы ушановуем сердце Твоего милованного Сына и прославляем великие дары Ягоной любови. Просим Тебе, учини, каб мы з гэтай крыніцы Божай дабрыні атрымалі Твою шчодрую ласку праз Пана нашага Езуса Христа, Твоего Сына, які з Тобою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святого Бог праз усе векі вечныя. Чытанне кнігі прарока Осіі. Гэта кажа Пан: «Калі Ізраіль быў дзіцём, я полюбіў яго і пяклікаў з Егіпту сына майго. Я сам вучыў Ефаіма хадзіць, насіў яго на сваіх руках, а ён не разумеў, што я апекаваўся ім. Я прыцягваў яго повязямі чалавечнасцямі, повязі любові, і быў для яго як той, хто зняў з ягоных сківіц ярмо. Я схіліўся над ім і карміў яго. Узварухнулася ва мне сэрца маё, і распаліўся разам жаль мой. Полымя гневу майго не распалю, і не буду знішчаць больш Ефраіма, бо я Бог, а не чалавек. Святы сярод цябе, таму не прыйду ў гневе». Гэта Слова Божие. Скрыніца ўзбаўлення, будзеце чэрпаць, скрыніца ўзбаўлення. Вось Бог маё збаўленне, на яго спадзяюся і баяцца не буду, бо Пан мая моц і мая песня, Ён стаў маім збаўленнем. Вы з радасцю будзеце чэрпаць ваду, скрыніца ўзбаўлення. Будзеце чэрпаць, скрыніца ўзбаўлення. Праслаўляйце Пана, закликайте імя Ягонае і абвяшчайце сярод народаў справы Яго. Нагадвайце, што ўзнёслае імя Ягонае. Будзеце чэрпаць, скрыніца ўзбаўлення. Спявайце Пану, бо Ён учыніў вялікія рэчы. Абвясціце гэта па ўсёй зямлі. Весяліся і радуйся, жыхарка Сіёну, бо вялікі сярод цябе святых Ізраіля. Будзеце чэрпаць, скрыніца ўзбаўлення. Читание послания святого апостола Павла до Ефесцев. Браты, мне, найменшаму сярод усіх святых, дадзена гэтая ласка абвяшчаць язычнікам добрую навіну пра невычэрпнае багацце Хрыста і адкрыць усім, чым ёсць спаўненне таямніцы, спрадвеку схаваную Богу, стварыцелю ўсяго. Каб цяпер праз касцёл стала вядомай княствам і ўладам на нябёсах бясконцая мудрасць Божая, паводле спрадвечнага плану, які Бог здзейсніў у Езусе Хрысце, Пану нашым.
У ім ми маємо адвагу і доступ до Айца з надією праз віру в Його. Тому я схиляю колені мої перед Айцом Пана нашого Єсуса Христа, від якого бере свою назву кожний народ на небесах і на землі, каб Ён дав вам, паводле багаття слави своєї, умацаваць силы духом Ягоным дзеля духовного чалавека, каб праз веру Христос пасяліўся ў сэрцах вашых, каб вы, укараніўшыся і умацаваўшыся ў любові, змаглі зразумець з усімі святымі, чым ёсць шырыня і даўжыня, і вышыня, і глыбіня, і спазнаць любоў Христа, якая перавышае ўсялякае разуменне, каб вы напоўніліся ўсёй паўнатою Божай. Гэта Слово Божае. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Возьмите ярмо мое на себе и научитесь от меня, кажа Пан, бо я тихий и покорный сердца. Аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. Читание Святого Евангелия поводле Яна. Хвала Тебе, Пане. Юдеи ж, покольки была пятница, каб не заставалися телы на крыжы ў суботу, бо гэта быў вялікі суботні дзень, попросили у Пилата, каб укрыжаваным паламалі галені і знялі іхнія целы. І прыйшлі жаўнеры і паламалі галені першаму і другому, якія былі ўкрыжаваны разам з ім. Калі падышлі да Езуса і ўбачылі, што ён ужо мёртвы, не ламалі яму галені, толькі адзін з жаўнераў прабіў дзідаю ягоны бок, і адразу выцекла кроўю вада. А той, хто ўбачыў, засведчыў, і сведчанне яго было праўдзівае. І ён ведае, што кажа праўду, каб і вы паверылі, бо сталася гэта, каб збылося Пісанне, косць ягоная не будзе зламаная. І ў іншым месцы Пісанне кажа, будуць глядзець на таго, каго прабілі. Гэта слова Пана. Сядьце, дарагія браты і сёстры, паважаныя, калі мы паглядзім на такую асаблівую дэманстрацыю Божай міласэрнасці, Божай ласкі, асаблівай Божай ласкі, мы бачым, што прошлае стагоддзе, 19 век, асаблівым чынам быў век распаўсюджвання культу Найсвяцейшага сэрца Пана Езуса. І будавалася шмат святыняў пад назваю, пад тытулам Найсвяцейшага сэрца Пана Езуса. З прошлага стагоддзя мы бачым і пачатак гэтага, не прошлага, не 20-го, а 19-го, я маю на ўвазе. З пачатку 1800, асабліва другая палова, калі культ Найсвяцейшага сэрца Пана Езуса асаблівым чынам пашыраўся тут і таксама на нашых беларускіх землях, як я ўжо згадаў, будаваліся святыні, было шмат абразоў, алтароў. Нейкім чынам людзі глянулі вельмі так з надзеяй на тое, на Божую міласэрнасць, і глянулі з надзеяй на сэрца Езуса, поўнае ласкі, поўнае усякай міласэрнасці, якая распасціраецца на другого чалавека. То есть Бог прапануе чалавеку, што вось як я міласэрны, так і вы будзьце міласэрныя. Праз дэманстрацыю сваёй міласэрнасці прапануе нам адносіцца падобна не толькі да гэтага свету, але і да сябе самых. А міласэрнасць праяўляецца ў тым, што мы прагнем свайго асабістага збаўлення. Вось у гэтым праяўляецца найбольшая
ласка для чалавека, каб чалавек змілаваўся хаця бы сам над сабою. Змілаваўся чаму? Бо бачым, гэта было вось асабліва недзе з 850 до 950 гэта гады, дзе былі найбольшыя войны, якія былі толькі ў гісторыі чалавецтва. Мы бачым, як вось гэтая позірк чалавека на сябе у перспектыве Божай міласэрнасці распачаўся. Таксама пасля самай жудаснай вайны гэты позірк працягваецца. Аб'яўленне Езуса Хрыста як крыніцы міласэрнасці. Езу, давяраем табе. Аб'яўленне сястры Фаустыне, то аб'яўленне Пана Езуса міласэрнага, абразак невялічкі, хоць, але ёсць у нашым касцёле Езуса міласэрнага. Фігура Езуса, найсвяцейшага сэрца Пана Езуса ёсць таксама. Каб мы маглі сканцэнтрыраваць сваю асаблівую увагу. Бог просіць чалавека, каб, дзякуючы яго міласэрнасці, праявіў міласэрнасць да сябе, да чалавека і да чалавецтва. Але бачым, што вось творыцца нешта такое незвычайна жорсткае. Чым Бог больш прызывае чалавека да міласэрнасці, тым чалавек неяк больш адварочваецца пад уздзеяннем злых духаў, пад уздзеяннем злога ад Божай міласэрнасці. Ёсць усе магчымасці. І вось чамусьці сёння зрана так бударажыць мяне думка такая, тое, што аднойчы паглядзеў невялічкі такі цікавы кліп, як кажуць, дзе было дзе апавядалася пра парикмахера. Я вам расказваў, да якога прыйшоў чалавек, які падзякаў, сказаў з Богам, адыходзячы, а гэты кажа, што не трэба там з Богам, все равно Бога няма, і пачаў прэтэнзіі ставіць розныя, вось чаму так, дзе Бог, вы чаму так, чаму так. Гэты чалавек неяк так задумаўшыся, але не хацеў дыскусію, выйшаў і ўбачыў каля парикмахерскай другога чалавека, які зарос моцна, такого маладога мужчыну, его доўгія валасы, які там стаяў, і ён усміхнуўся, заводзіць гэтага чалавека ў парикмахершу. Парикмахераў не існуе. Чаму? Калі б існавалі парикмахеры, усе былі бы пастрыжаны, а гэта тут зарослыя ходзяць. Доки яны, говорить, не звяртаюцца да нас, поэтому такія ходзяць. Ну вось, поэтому так само і да Бога. Чалавек не звяртаецца. Чалавек хоча быць сам сабе, не то што гаспадаром, паставіў сабе на место Бога і думае, што вось я магу ўсё. Я магу ўсё, я вот да ўсяго, я ад усяго, што б я не захацеў, то і станецца навокал. Не дае чалавек месца Богу ў сваім жыцці. Месца Богу ў сваім жыцці. Вось гэта самае найважнейшае. Навучымся даваць месца Богу ў нашым жыцці. Не мы ўсё жыццё, але месца Богу. Можа часамі і прыйсці, часамі і да касцёла зайсці, да таго месца, дзе ёсць жывая прысутнасць Езуса Хрыста, другой асобы Найсвяцейшай Троіцы у Найсвяцейшым сакраменце. Месца Богу. Касцёл лічыцца таксама, не то, што лічыцца, гэта брама у неба. Увогуле сімволіка хрысціянскай святыні, храмаў, гэта неба, дзе ёсць Езус Христос, Найсвяцейшая Багародзіца і святыя. Пагэтаму і раней так моцна ўпрыгожваліся у гэтай тэндэнцыі касцёлы рознымі фрэскамі, шматлікімі абразамі, шматлікімі алтарамі, каб падкрэсліць чалавеку прысутнасць Бога, месца асаблівай прысутнасці Бога на зямлі, дзе чалавек можа прыйсці, дзе чалавек можа захапіцца хараством неба, хоць чуть-чуть датыкнуцца да неба. Пагэтаму, дарагія браты і сёстры, пагэтаму упрыгожваюцца так касцёлы. І калі глядзіш, дзе касцёл, як кажуць, заходзіць у касцёла, там толькі архітэктура, як бы чалавек хоча падкрэсліць сваей архітэктурай, я не думаю, што неба гэта сплошная архітэктура,
чалавек як бы паказвае, што вось ён тут усемагутны, ён архітэктар, вось гэта. Не, месца, храм павінен заўсёды быць месцам святым, асабліва святым, дзе ёсць прысутнасць Божая, прысутнасць яго святых абразоў святых, каб мы натхняліся і ішлі да збаўлення. Пагэтаму Бог кліча прыйсці да яго. Прыйдзіце да мяне ўсе спрацаваныя і абцяжараныя, а я вас суцешу, кажа Пан. Вазьміце ярмо маё на сябе і навучыцеся ад мяне, бо я ціхі і пакорны сэрца. Ось гэтыя словы мы сёння чуем, і таксама чуем, што Бог сам палюбіў свет і паслаў Сына свайго як уміласціўленне за грахі нашыя. Прыходзім, задумаемся, на працягу дня дома задумаемся пра Бога, прыходзім да Яго ў нашых малітвах, прыходзім да Яго, адведваем Яго святы храм, каб пакінуць перад ім нашыя клопаты, пакінуць перад ім нашыя радасці, пакінуць перад ім нашае я, пакінуць перад ім усё, што мы, і даць яму месца, каб ён быў разам з намі, каб увайшоў у нас. Амен. Вызнаем нашу веру, веру в адзінага Бога, Айца, аддаючы пашану найсвяцейшаму сэрцу Пана нашага Езуса Хрыста, узнесем нашыя малітвы да Бога ад вечнай крыніцы сапраўднай любові. Молімся за святы касцёл, каб культ Божага сэрца Езуса пашыраўся ва ўсім свеце, Цябе просім. Молімся за пастыраў касцёла, каб услед за Христом, добрым пастырам, яны былі гатовыя служыць у першую чаргу тым, хто найбольш чакае любові і суцяшэння. Цябе просім. Молімся за кіраўнікоў дзяржаў, каб іх рашэнні садзейнічалі умацаванню еднасці ў народзе. Цябе просім. Молімся за сем'і, у якіх няма згоды і прабачэння, каб добры Бог адарыў іх ласкаю сапраўднага паяднання. Цябе просім. Сёння, дарагія браты, сённяшнім святам, сённяшняй урачыстасцю заканчваецца велікодны цыкл. У сэнсе велікодны цыкл. Цыкл рухомых святаў, якія замацаваны з Вялікаднем. То есть это не рухомое, это не постоянное, не стабильное свято. Раней называли это 10-е свято, Десятник, Сёмуха, 8-е свято Святой Троицы, 9-е свято Спаслання
9 свята было Найсвятейшего сердца Пана Езуса. І сьогодні 10 свята, так би апошняе свята, якое звязано з Пасхаю. У гэтае свята таксама мне заўсёды мой тата гаварыў, што ён нарадзіўся якраз у гэтае свята. Не ў гэты дзень, але ў гэтае свята. Я там вылічыў, які гэта дзень быў, поэтому і так сталася ў жыцці, што адзін тата толькі з усіх дзяцей, якія нараджаліся, жывым астаўся. А так усе дзеці памерлі. Поэтому я удзячны гэтаму святу асаблівым чынам. Вы самі разумееце, што можа Езуса, сэрца Езуса змілавалася над і сям'ёю калісьці. І гэтае свята такое, неяк для мяне стала заўсёды асаблівым святам жыцця, асаблівым святам Божай любові. Поэтому і малюся за маіх родных, за маіх блізкіх, за тату святой памяці. Нехай Христос Пан дасць яму вечны супакой. Цябе просім. Божай ласкі, малюся ў інтэнцыі гэтай святой імшы, Божай ласкі і здароўя для новонароджанага Мацвея. Нехай Бог усемагутны дасць яму ласку, здароўя, цябе просім. Прашу Бога, Духа Святога прашу, сілы Божай, міласэрнасці Божай, каб асвяціў головы тых людзей, асвяціў розум, пачуцці тых людзей, ад якіх залежыць спыненне войнаў, асабліва вайны ва ўкраіне. Прашу Духа Святога, каб асвяціў гэтых людзей, каб нажалі кнопку «Стоп вайне», бо гэта вельмі важна, сколькі людзей гіне, сколькі людзей у няшчасці, сколькі дзяцей у няшчасці. Прашу Бога ўсемагутнага ласкі для гэтай зямлі, цябе просім. І малю Бога за ўсіх людзей несправядліва асуджаных, нехай Бог дасць сілы, моцы. Прашу Бога за тых, хто асуджае другога чалавека. Усялякім чынам, і словам, і думкаю, і друкам нават, і всім столькі асуджэння, столькі людзі хочуць паказаць сябе, што яны тут самыя найлепшыя на гэтым свеце, асуджаючы другога чалавека, што вот ён, паглядзіце, як аднесліся да Езуса з пагардаю, нават Сына Божага гэты свет асудзіў несправядліва, нават сведкаў знайшлі двух несправядлівых. Вось у асуджэнні паглядзіце, якая несправядлівасць чынілася. Мы охкаем, ахкаем, гледзячы на Езуса Хрыста, а таксама адбываецца з кожным чалавекам несправядліва асуджаным, які бязвінна знаходзіцца у такім стане асуджэння. Поэтому беда, і малюся за тых, хто асуджае, нехай звернуцца да Бога, нехай задумаюцца, як Христос говорить, пробачим, бо чинять грех, чинять. Пробачим это, бо чинять великий грех. Нездарма есть нават Божие приказание, не говори фальшиво, супроть ближнего твоего. Это приказание моцное. Поэтому прошу за этих людей об их навертании, тебе просим. Молю Бога так само за наших ахвярадаўцаў, нехай схованыя ў найсвяцейшым сэрцы Езуса атрымаюць міласэрнасць у сваім жыцці, прабачэнне, а таксама благаслаўленне. Цябе просім. Молімся за нас, удзельнікаў гэтай святой імшы, каб мы зразумелі неабходнасць і вартасць служэння іншым. Цябе просім. Божа, выслухай нашыя малітвы, учыні, каб мы, прославляючи, наследуючи любов Божого серця Твоего Сына, могли верно виконувати Твої заповіді. Праз Христа, Пана нашого. Амен. Что пролилася сердце
Молитесь, браты и сестры, каб мою и вашу и ахвяру принял Бог и Отец Всемогутным. Ласкавый Ойче, глянь на серце Твоего милованного Сына, полной невымовной любові. Нехай наш дар стане милою Тобі ахвярою і перепрошенням за наші провини праз Христа, Пана нашого. Amen. Пан з вами. И с Духом Твоим. Угору серці. Возносим их до Пана. Подякуєм Пану, Богу нашому. Годного и справедливо. За правди годного это и справедливо, слушна и збагавенна. Каб ми завсюди і всюди Тобі складали подяку. Пане святий Ойче, всемогутний, вечний Боже, праз Христа Пана нашого, і Он узвишений на крижі, у своей без конца и любови, ах, веровал за нас себе самого. З Його пробитого облоку пролилися кров и вода. Оттуль узяли початок сакраменти костела, каб усі люди, притягнутые до открытого сердца збавцы, з радостью черпали скриниця збавлення. Тому за анgelами з усіми святими ми прославляем Тебе разом з ними, скликаючи. Святий, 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 Пан Бог усемогутний, небо и земля, полные хвалы Твоей. Госанна на вершинах, благословленный той, кто приходит у имя Пана. Госанна на вершинах. За правди Божа, Ти святий, справедливо хвалить Тебе все Твое створение, бо про Сына Твоего, Пана нашего, Иисуса Христа, действуя эмоции Духа Святого, Ты все оживляешь и освячаешь, и неоспынно збираешь народ свой, каб от усходу солнца и до заходу складал имени Твоему чистую ахвяру. Тому покорно молим Тебе, Пане, освяти моцею Духа Твоего гэтыя дары, якія мы принесли Тебе на ахвяру, каб сталіся яны целом и крывёю Сына Твоего нашего Пана Иисуса Христа, які нам наказал здійснять гэтую таямницу. Бо Ён у тую ноч, калі быў выдадзены, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, благословіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдано». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх і падзяку Табе складаючы, благословіў і падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе,
бо гэта ёсць келіх крыві маёй новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць. Гэта вялікая таямніца веры. Пане, успамінаючы збаўчую муку Твайго Сына, таксама Яго цудоўнае ўваскрасенне ў неба ўшэсці, чакаючага другога прыйсця, з падзякаю складаем Табе гэтую жывую і святую ахвяру. Узглянь, просім, на дар Твайго касцёла і прымі яго як ахвяру, якой Ты пажадаў быць уміласціўлены. Дазволь, каб мы, узмоцненыя целам і крывёй Твайго Сына, напоўненыя Духам Яго святым, сталі адным целам і адным Духам у Хрысце. Няхай Ён сам учыніць нас вечным дарам для Цябе, каб мы змаглі атрымаць спадчыну з выбраннікамі Тваімі, найперш з Найсвяцейшай Паннай Багародзіцай Марыяй, са святым Юзафам і абраннікам, са святымі апостоламі Тваімі, слаўнымі мучанікамі, са святымі арханёламі Міхалам, Рафалам і Габрыэлем, са святым Казімірам і благаслаўлёным айцом нашым Фабіянам і ўсімі святымі, пра заступніцтва якіх мы спадзяемся на Тваю нястомную дапамогу. Просім Цябе, Пане, няхай гэтая ахвяра нашага паяднання прынясе ўсяму свету супакой і збаўленне. Будь ласкава мацаваць у веры і любові касцёл Твой, які пілігрымуе на зямлі, са слугой Тваім, папам нашым Францішкам, біскупам нашым, Юзафам, з усімі біскупамі, усім духавенствам і усім народам Табою адкупленым. Будь міласцівы да просьбаў гэтай сям'і, якая па Тваёй волі стаіць перад Табою. О добры Ойча, ласкава з'яднай з сабою усіх рассеяных па свеце дзяцей Тваіх, нашых памерлых братоў і сясцёр, і ўсіх, хто ў ласцы Тваёй дышоў з гэтага свету, міласціва прымі валадарства Тваё, дзе і мы спадзяемся быць, каб разам з імі заўсёды радавацца Тваёй хвале. Праз Хрыста, Пана наша, праз якого даруеш свет усялякімі добротамі. Праз Христа, з Христом і ў Христе, Табе, Божа Ойча, всемогутный, в едности Духа Святого, уся пашана и хвала праз усе веки вечные. Памятаючи збавенные заповеди и Божьим наставлением наученные, осмеливаемся казать. Отче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, але збав нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас от усяго злога. Дай ласкаво супокою дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, каб мы были завсёды вольны от граху и захованы от усяляка неспокою. Чакали исполнения счастливой надеги, и прися звалцы нашего Иисуса Христа. Бо Твое владарство и моц, и хвала навеки.
Пане Єсу Христе, Ти сказав апостолам Твоїм, супокой покидаю вам, супокой мой даю вам. Просим, не зважай на грехи наши или на веру Костела Твоего, и будь ласкавый згодно с Твоей волей, одарить его супокоем и едностью, ки живешь и володариш на веки вечные. Амин. Супокой Пана, нехай завсёды буде з вами. Передайте ближнему знак супокою, супокой с тобою и с Духом Твоим. Это поєднання тіла і крові Пана нашого Єсуса Христа, нехай допоможе нам, приймаючим Його, досягнути життя вічного. Baranku Boży, jaki bierzesz na siebie grzechy światu, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, jaki bierzesz na siebie grzechy światu, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, jaki bierzesz na siebie grzechy światu, одари нас упокоем. Ось баранок Божий, ось той, хто бере на себе грехи світу, благословлений, покликаний на вечеру ягоную. Пане, я не вартий, каб ти увійшов до мене, але скажи тільки слово, і буде оздоровлена душа моя. Хліб найтяжчий, огорни своїм мовчанням, скрим'яні білий гости, забери мою тімру. Хліб найтяжчий, огорни своїм мовчанням, скрим'яні білий гости, забери мою тімру. Огорни мяне, каб як ти стався хлібом. Огорни мяне, каб як ти стався хлібом. Поблагослови, як хліб поділи поміж тими, хто прагне. Поблагослови, як хліб поділи поміж тими, хто прагне. Хліб найтяжчий, огорни своїм мовчанням, скрим'яні білий гости, забери мою тімру. Хліб найтяжчий, огорни своїм мовчанням, скрим'яні білий гости, забери мою тімру. А кришинки тия, які застануться, а кришинки тия, які застануться, роздай тим, хто не вірить у своє
Ласкавый Ойче, нехай гэты сакрамент Твоей любови приведе нас до Твоего Сына, аб мы, наполненные святою любовью, могли бачить Его в наших ближних, які живе и владарить на веки вечные. Аминь. Святый Архангеле Михаиле, вираже, будь нам обороною, супрать спокусов и пасток злого духа. Покорно просим, нехай Его знищить Пан Бог, а Ты, князю войска небесного, моцею Божою, скинь у пекла сатану и інших злих духов, які на згубу душаў снують по свете. Амин. Дорогі брати і сестри, зараз ми прочитаємо так само в рамках набоженства черцового літання до Найсвятейшого серця Пана Єзуса і акт віддання нашої парафії Найсвятейшому серцю Пана Єзуса у рамках диецезіальної такої программы, диецезиальной постановы. Поэтому просим, как Христос Пан змиловался над нами, над нашими семьями. Пан с вами. Нехай вас благословит Бог Всемогутный, Отец, и Сын, и Дух Святый. Идите в упокое Христа. Нас. Отче с неба Божьем, Сыне Откупитель свету Божьем, Духу Святый Божьем, Святая Троица один и Божьем, сердце Иисуса, Сына и Отца Предвечного, сердце Иисуса во улоне Девы Мати Духом Святым створенное, сердце Иисуса со Словом Божьим истотно з'єднаное, сердце Иисуса безмежной величи, сердце Иисуса святыня Богом, сердце Иисуса сяліба найвышейшего, сердце Иисуса доме Божий брама неба, сердце Иисуса полымнеючее вогнище милости, сердце Иисуса справедливости и любови скарбница, сердце Иисуса добрині любові полное, сердце Иисуса всех снотов глубиня бездонная, сердце Иисуса всялякой хвалы наидостойнейшее, сердце Иисуса владар изъеднания всех сердцев, сердце Иисуса, яким все скарбы мудрости и умелости, сердце Иисуса, яким вся полнота божства, сердце Иисуса уподобання Отца Небесного, сердце Иисуса, з повноти якого ми всі отримали, сердце Иисуса, прага от вечных вышиняв, сердце Иисуса, терпливое и великой милосердности, сердце Иисуса, щедрое для всех, кто до Тебе звертается, сердце Иисуса, криниця життя и святости, сердце Иисуса, умилостивление за грехи наши, сердце Иисуса, наполненное зневагами, сердце Иисуса, злочинствами нашими измученное, сердце Иисуса, послухмяное аж до смерти, сердце Иисуса, дидой пробитое, сердце Иисуса, криниця всялякого с утешением, сердце Иисуса, житёю воскрешение наше, сердце Иисуса, с упокой и поеднание наше, сердце Иисуса, живая ахвяра за грехи наши, сердце Иисуса, збавление тех, кто на Тебе сподяется, сердце Иисуса, надея тех, кто у Тебе помирает,
Серце Єзуса, радость усіх святих, Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, Баранку Божий, який береш на себе грехи світу. Єзу тихий, покорный сердцем, учини сердце наше до Твоего подом. Молимся, всемогутный вечный Боже, глянь на сердце наимилейшего Сына Своего, на хвалу и ахвяру, яку Он складает Тебе за нас грешных. Змилуйся над тими, кто просит Твоей милосердности, даруй им у имя Сына Своего Иисуса Христа, який с Тобою живе и владарит на веки вечные. Амин. Акт умилостивления наисвятейшего сердца Пана Иисуса. Наимилейший Иисус, так часто за Твою любовь люди платят Тебе забыттем, занедбанием, погардой и неудячностью. Будь мы на коленях стоим перед Тобою, как перепросить Тебе за грешную обыяковость, изневаги, якими ображают Твое любящее сердце. Мы сами часом так само поводим себе гэтак же нягодно. Тому, адчуваючи глубокое раскаяние, перед усім просим об Твоей милосердности до нас. Мы перепрошаем за грехи, учиненные не только нами, але и теми людьми, які блукають далеко от шляху збавлення. За тих, хто, застаючися упартими безбожниками, не хоче йти за Тобою, пастиром і проводиром, а так само за тих, хто порушив обіцяння Святого Христу і откинув солодкое ярмо Твоего закону. Ми хочемо перепросити за всі грехи, особливо за публічні грехи тих людей, що імкнуться викоренить Божий закон і зневажають годність чоловіка, за блюзнірство, якими зневажають Тебе і Твоїх святих, за тих, хто погарджає святими днями, занядбовує сакраменти Божої любові, зневолены пьянством, іншими залежностями, аморальностью и распустой. Как перепросить за кривду, нанесенную Тебе нашей погардой, ахвяруем Тебе умилостивление, якое Ты сам колись ахвяровал Отцу на крижи, якое штодня здійсняєш на алтарах. Мы єднаем Его с милостивлением, якое приносят Тебе, Найсвятейшая Дева Мать, и все святые и побожные верники. Усім серцем обяцаем, накольки нам хопить силы, с допомогой Твоей ласки перепрошать за грехи, учиненные нами и нашими ближними. Обяцаем заховывать моцную веру, чистые звичаи, досконало виконувати евангельские заповеди, особливо заповедь любови. Обяцаем так само, накольки это у наших силах, не допустить новых зневагов и постараться як мага больше людей схилить до наследования Тебе. Раз свой великий дар вытривалости и заховай в наших сердцах верность нашим обовязкам и служению Тебе. Каб усе мы урешце дошли до той айчины, где Ты за Отцом и Духом Святым живешь и владаришь на веки вечные. Амин. Хвала Отцу и Сыну и Духу Святому, як была. Хвала Отцу и Сыну и Духу Святому. Хвала Отцу и Сыну и Духу Святому. Найсвятейшее сердце Иисуса, змилуй. Найсвятейшее сердце Иисуса, Найсвятейшее сердце Иисуса, беззаганное сердце Матки Найсвятейшей, молися за нас. Во имя Отца и Сына и Духа Святого. Аминь.